Прэзідэнт уцёк, ваенныя падтрымалі пратэстоўцаў. Дзяржпераварот у краіне з чырвона-зялёным сцягам. Нечаканае звяржэнне ўлады. Моладзевая рэвалюцыя. Лукашенко пакінуў краіну. Магчымы прыступ у дыктатара паніка і тэрміновае падняцце войск Беларусі па трывозе. Вышэйшая ступень баявой гатоўнасці і вялікая здзелка з ЗША. Што на парадку дня і што абмяркоўваюць усе? Армія пайшла супраць прэзідэнта, як так здарылася? Інтэграцыя з Расіяй амаль цалкам завершаная. Шакуючы закон, які падпісаў Лукашенко, ягоныя наступствы. Поўная адмена выбараў у Беларусі, шнобелеўская прэмія і суцэльнейшая нечаканая ганьба рэжыму. Гэта і шмат што іншага ў праграме. Прабел, запаўняем прабелы пра Беларусь і ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Шок. Лукашенко вырашыў адмовіцца ад Нобелеўскай прэміі, якую яму, правда, ніхто і не прапановаў, але ж не ў гэтым справа. Галоўнае, што адмовіўся. Я иногда так думаю, ну, если бы кому-то из вас или мне предложили эту премию, я бы вот точно от нее отказался. Вось таму і не далі, ведалі, што адмовіцца. Хаця, калі глядзець шчыра, ён жа ўжо і так лаўрэат, праўда, шнобелеўскай. І нават двойчы. Гэта афіцыйна, ад яе ён не адмаўляўся. У 2013-м атрымаў прэмію міру за тое, што забараніў пляскаць у грамадскіх месцах у далоні, і міліцыя затрымала аднарукага, які нібыта незаконна апладзіраваў поспехам рэжыму. А ў 2020-м за прапанову лячыць каранавірус гарэлкай і трактарамі. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Дарэчы, у гэтым годзе з Нобелеўскай таксама быў кур'ёз. Камітэт не змог датэлефанавацца да аднаго з лаўрэатаў па медыцыне Фрэда Рамсдэла. Аказалася, што той перабываў у лічбавым дэтоксе. Кажуць, жыў лепшае сваё жыццё дзесьці далёка ад цывілізацыі і лічбавізацыі. У нас, праўда, таксама ёсць свой герой недалёкі ад цывілізацыі і лічбавізацыі. Тэлефона не мае, а відэа з тіктокаў яму прыносяць у выглядзе раздруковак. Так што і пра яго звязацца не ўдалося нармальна, можна так сказаць. И вы не переживайте, не расстраивайтесь. Когда вы смотрите телевизор, поститесь в этих тиктокаете, клокаете, квокаете в этих сетях. Вось за такое яму і дадуць Нобелеўку, а потым дагоняць і яшчэ раз дадуць. Дарэчы, у гэтым годзе прэмію міру атрымаў не Дональд Трамп, як чакаў шмат хто, а лідарка апазіцыі, венесуэльская. У Каракасе так пакрыўдзіліся, што нават афіцыйна закрылі сваё пасольства ў Осла. Ну, аўтакраты яны паўсюль аднолькавыя. У Беларусі адзін нобелеўскі лаўрэат ужо 4-ты год у турме, а другую выгналі за мяжу, яшчэ і кватэру забралі. Але ж не Нобелеўкай адзіна, ёсць яшчэ і прэмія Дарвіна, да прыкладу. Можа, варта паспрабаваць і за яе пазмагацца? Пасмяротна дакладна дадуць. Прэзідэнт уцёк. У краіне з чырвона-зялёным сцягам сапраўдны дзяржаўны пераварот. Частка арміі далучылася да пратэстоўцаў, улада ў новых руках. Пасля 3 тыдняў масавых акцый супраць карупцыі, беднасці і манаполіі дзяржкампаніі пакаленню Z удалося нечакана зрынуць уладу. Гутарка, праўда, пра Мадагаскар. Прэзідэнт Андрэ Радзуэліна збег з краіны. Вайскоўцы Мадагаскара заявілі, што часова бяруць кіраўніцтва дзяржавай на сябе. С этого момента мы взяли власть и распускаем Сенат. Зноў у Лукашэнкі будзе прыступ. Зноў дзесьці зрынулі прэзідэнта, і зноў гэта моладзь. Ён яшчэ ад непальскіх падзей, дзе моладзь нядаўна таксама дала жару ў наўпроставым сэнсе, не адышоў. Флэшбэкі з 20-го таксама перад вачыма. Прежде всего экономика. Знаете, вот многие сейчас говорят, где там, в Непале у нас, по-моему, да, в Непале, вот там молодежь, но все же изнутри. А где работают люди? И власть там окостенели, хорошо, все удобно. Ничего не делали в этом плане. А самае нечаканае, што Радзуэліна прыйшоў да ўлады ў 2009 годзе таксама праз пераварот, і дапамаглі яму тыя ж самыя вайскоўцы з Капсат падраздзялення, якія цяпер перайшлі на бок пратэстоўцаў. Мір іранізуе, узгадвае вядомы мультфільм і просіць выратаваць і захаваць іх. Пока я не вернусь с добычей из дальних краев, за главного будет Стиви. Он у нас головастый.
А цяпер прэзідэнт уцякае, куды думаеце? Праз Маўрыкій у Дубай. У ОАЭ гучыць знаёма, праўда? Ён перастрахоўваецца, як і Лукашенко перастрахоўваўся. Нягледзячы на гэта, армія паабяцала не чапаць ніводнага валаска зрынутага прэзідэнта. У Беларусі, дарэчы, таксама не чапалі, бо з той галавы ўжо проста няма чаму падаць. А што ж беларуская армія? Яе таксама паднялі па трывозе. Войскі перавялі ў вышэйшую ступень баявой гатоўнасці па асабістым даручэнні Лукашэнкі. Але не ад страху ў міністэрстве обороны заявілі, што вучэнні планавыя, штогадовыя, хоць і нечаканыя. Ну, усё паводле плану, карацей, стабільна. А дрыжэць і цяжка дыхаць ёсць ад чаго. Непал, Марока, Кенія, Інданезія, Парагвай, Перу, Сербія і іншыя краіны, часцяком з аўтарытарным стылем кіравання, сёлета хваля моладзевых пратэстаў ахапіла як ніколі шмат дзяржаваў. Усюды сутнасць незадаволення адна і тая ж: карупцыя, заняпад эканомікі, няроўнасць, адсутнасць магчымасцяў і дыстанцыя паміж уладай і народам. Усё як у аўтарытарным стылі кіравання. Але не перажывайце, у Беларусі з гэтым усё добра. І патрыятызму ў моладзі больш, чым дастаткова. У скуры і пад ёй. Девушка не должна вступать в БРСМ, но может, если хочет. Я выберу ту, которая хочет. Але Лукашенко таксама пакінуў краіну. Праўда, паляцеў у Душанбе. У чарговы соты раз пажаліцца старым у розных сэнсах калегам-сябрам на санкцыі, несправядлівасць свету і цяжкасці жыцця. Іменуючы сябе прэзідэнтам Беларусі палітык, праўда, па прылёце не здолеў нават выціснуць з сябе «дзякуй» па-беларуску ў адказ дзецям. Ваше правосходительство, сердечно запрашиваем в гостиный Таджикистан. Хуш омадед! Дарэчы, гэта ўжо цуд, што ён хоць нешта з сябе выціснуў, бо і хадзіць і гаварыць яму ўсё цяжэй. На душным саміце СНД ў Душанбе ён нават не змог далучыцца да сумеснай прагулкі па рэзідэнцыі разам з іншымі кіраўнікамі краін, парушыўшы важную традыцыю. Прагуляў прагулку, атрымліваецца. Сядзеў адзін і выбіраў, што паесці. Ніколі не шпіцаумкі на стале, вось і прыўныў. А тут яшчэ і злыя языкі ўсё псуюць. То да слёз смешны, то да болю рэалістычны тэлеграм-канал «Генерал КГБ» паведамляе, што праз 3-4 гады Лукашенко будзе глыбоким инвалидом, калі ўвогуле будзе. Пациенту превентивно поставлено несколько стентов в крупные сосуды. Атеросклеротические поражения свидетельствуют об обширном и системном характере течения болезни. В разной степени поражены сосуды головного мозга, сердца, главных артерий и кровеносной системы конечностей. Он находится под постоянным наблюдением личного кардиолога-реаниматолога, которая находится в его обслуживающей команде 24/7. Ды яшчэ і Сімпсаны прадказалі ягоную канчыну. А Сімпсаны, як мы памятаем, прадказвалі ўсё ад Трампа да пандэміі. Он ест картофель, сажает деревья и ездит на тракторе. Кадр меняется. Он стоит у трибуны и произносит речь. Вдруг его лицо начинает бледнеть, он хватается за сердце и падает без сознания. Медики в спешке увозят его на носилках. В финальной сцене эпизода Гомер смотрит новости. Ведущий сообщает: только что в больнице, не приходя в сознание, скончался лидер Белавии. Ну, гэта, вядома, пароды. Ці не зусім. Вось і думайце самі, дзе тут рэальнасць, а дзе выдумка. Ну а што ж да рэвалюцыі ў краінах з чырвона-зялёнымі сцягамі, то тут ужо сама прырода робіць намёкі. Вось што знялі ў Беларусі. У Камеруне выбары. Малады і энергічны некалі прэзідэнт Поль Бія ідзе на чарговы тэрмін на 8, а самому яму 92 гады. Ён ва ўладзе з 1982, даўжэй, чым жыве палова краіны. І настолькі ўсім не надакучыў, што нават ягоная ўласная дачка раптам выступіла супраць пераабрання бацькі. Мясцовага бацькі, але потым, як водзіцца, папрасіла прабачэння і падкрэсліла важнасць стабільнасць. Там 8 мільёнаў чалавек стабільна жывуць у поўнай галечы. Нічога не нагадвае. Вядома ж, астравок стабільнасці ў цэнтры Еўропы. Праўда, тут ужо прапануюць адмяніць выбары наогул. Навошта яны, калі народная любоў і так відавочная? Надо отменять к ядрене фене всякие выборы. Забыть это западное шарлатанство. Второй раз плюнуть в них и жить своим умом. То бок Азаронак таксама супраць таго, каб Лукашенко ішоў на выбары. А як жа народная любоў, фанфары, картэжы на пустых вуліцах? Не, ад такой раскошы проста так не адмаўляецца. Дарэчы, пра пустынныя вуліцы. Расіяне, якія прыязджаюць у Беларусь, сталі задавацца ўсё больш небяспечнымі пытаннямі. Акрамя стандартна-паказушных, вылезаных за капейкі вуліц у цэнтрах гарадоў, яны раптам заўважылі вось што. Гуляем, гуляем и вдруг замечаем: ну чего-то не хватает. А не хватает, черт возьми, мы в центре Минска, а где люди? Ой, а што здарылася? Нічога, зусім хутка людзей прыбавіцца. Пакістанцы ўжо стаяць у чэргах па візы.
Батя, не нужно. Пусть наша страна остается чистой. Зрэшты, людзі на вуліцах беларускіх гарадоў усё ж часам з'яўляюцца, толькі ўдакладняць у іх трэба, у якіх менавіта рублях, калі нешта пытаешься. Сколько стоит сейчас, в 25 году, собрать школьников в школу? Мы из России. Мы из России, мы из других стран. Мы туристы из России. Местные, мы в Москве. У нас дороже. В российских рублях, не белорусских. Ну а інтэграцыя паміж дзвюмя брацкімі странамі ідзе паводле плану. Па-першае, Лукашенко атрымаў новую пасаду. Поздравления из-за рубежа. Президент России Александр Лукашенко, простите, Белоруссии, конечно, Александр Лукашенко. А па-другое, расіяне ўжо могуць галасаваць у Беларусі. Афіцыйны указ Лукашэнкі, калі ў цябе ёсць прапіска і пашпарт суседняй дзяржавы, можаш выбіраць сабе мясцовага дэпутата ці, можа, нават стаць ім. Хутка і пакістанцам дазволяць. Пакуль што за прэзідэнта галасаваць нельга, але гэта пакуль. Да і можа і не трэба будзе, а заронак жа супраць. Затое самі беларусы нічога не могуць. Ні дакументы памяняць, ні прагаласаваць, гаворка пра тых, што за мяжой. З беларускім пашпартам у свеце ў іх менш правоў, чым у расіян у самой Беларусі. І чаму ж, нягледзячы на ўсё гэта, ніхто не хоча вяртацца ў краіну квітнеючай стабільнасці. Ну, як ніхто, 30 чалавек, роўна столькі вярнулася на радзіму праз лукашэнкаўскую камісію па прощению и возвращению за амаль 3 гады яе працы. Вот с учетом этого рассмотрено, как я уже сказал, 70 обращений. И это позволило 30 гражданам уже вернуться в Республику Беларусь из-за границы. Як пишуць у сеціве, з Лукамор'я кожныя 2 гадзіны з'язджае больш, чым яны тут за 3 гады напращалі. 30 чалавек – гэта прыкладна столькі ж, колькі і ў самой камісіі. Атрымліваецца, кожны вярнуў па чалавеку за 3 гады. Пры гэтым, як мінімум, утройчы больш людзей былі затрыманыя пасля вяртання ў Беларусь на мяжы, паведамляюць праваабаронцы вясны. А ў базе сілавікоў беспарядкі больш за 100 000 чалавек. Пачакайце, а адкуль столькі ўзялося? Хотите, подарю вам эту карту? Фотографию вот этой толпы, как вы ее назвали. Там их было на пике 46 000. Я и вам могу показать эти, у нас, по-моему, кадры еще остались. Карта, где нарисовано, сфотографировано сверху люди. Максимум на пике 47 000. Ён жа нібыта ўсіх ужо вылічыў, пасадзіў, выціснуў, абеззброіў, а затрыманні і хапуны працягваюцца ў сцяж нават пасля ягоных словаў пра магчымую вялікую сделку з США. Мы будем ждать их предложения глобальные, большой сделки, как они умеют говорить, любят они эти большие сделки. Мы к этому готовы. Мы готовы с ними заключить большую сделку. Ну, вось такія яны, нюансы сделак з хітра сделанымі. Моцны лідар, сусветныя перамовы, асадзіць людзей за каментары ў соцсетках. Разносіць чыноўнікаў, а яго разносіць журналіст Зміцер Лупач. І жорстка, і па фактах. Глядзім. Панядзелак, 13 кастрычніка. Для каго цяжкі дзень, а для Лукашэнкі кадравы. Сярод іншых ён прызначыў 7 новых кіраўнікоў райвыканкамаў. Новых? Хіба што на новым месцы. Гордей Андрей Валерьевич представляется на должность председателя Сморгонского райисполкома. Старшыню карэліцкага райвыканкама прызначылі старшынёй Сморгонска. Берставіцкага кіраўніка адправілі ў Карэлічы, а Нараўлянска прызначылі кіраваць у Жыткавічах. Навошта? Каб стварыць выгляд руху, як у тым адэскім анекдоце. Калі бардэль не прыносіць прыбытку, трэба мяняць не ложкі, а людзей. Але Лукашенко робіць наадварот. Дык ці ёсць у яго дзеяннях логіка? Як не дзіўна, яна ёсць. Ён называе сябе кіраўніком ад зямлі. Таму ведае, калі забіць у зямлю вярбовы кол, за колькі гадоў ён укараніцца, трактарам не выдзерці. Так і чыноўнік. Абрастае сувязямі, пачынае лічыць сябе гаспадаром у раёне. А гэта ўжо небяспечна. Раптам палічыць сябе вышэй за самога Лукашэнку. Таму ён і тусуе кадры, як картачную калоду. Новых у сістэму браць рызыкоўна, а раптам нелаяльныя. 20-й год усё яшчэ перад вачыма, не адпускае. З праверанымі спакайней. І пакрычаць можна, і пагражаць, што галаву адкруціць. Так нахрена вы мне нужны тогда? Патрэбныя, яшчэ як патрэбныя. Без іх не зможа ён, а яны без яго. Не дзіўна, што называюць бацькам. Не народ прыдумаў, чыноўнікі. Асаблівае ў яго стаўленне да жанчын. Ён іх нават на пасады прызначае асобна ад мужчын. Ад мужиков, ён любіць казаць. Я вообще преклоняюсь перед женщинами всегда. Але толькі да тых, хто пакорлівы і не пярэчыць. Вось сваіх былых каханак яшчэ са шклоўскага перыяду ён у сталіцу перацягнуў і пасады падаваў. А хто замахнуўся на яго ўладу, сядзіць за кратамі. Навукоўцы, настаўніцы, журналісткі, без спагады, без літасці.
п'е Лукашенко народную кроў, як той вампір. І скончыцца это толькі тады, калі народ загоніць асінавы кол у сэрцы лукашызму. Не Лукашенко асабіста, а ўсёй сістэме, якую ён выбудоўваў 3 дзесяцігоддзі. Рана ці позна это адбудзецца. Зміцер Лупач, прабел. Пры гэтым за 5 гадоў амаль мільён беларусаў пераехалі ў ЕС. Паводле Еўрастата, менавіта столькі грамадзян Беларусі ўпершыню атрымалі від на жыхарства ў еўразвязе. Мільён! І што, ад добрага жыцця ўцяклі? Канешне, ад добрага, бо такога стаўлення да людзей, як у Беларусі, нідзе не знойдуць. Дзе яшчэ, у якім ЕС магчыма, каб каштоўнай працаўніцы культуры у прафесійнае свята падарылі цэлую банку агуркоў, ды яшчэ і закатаную. Это вам к празднику, праздничному столу. Смакота, каб была агурчыкам, заказвала рукавы, працавала і закатвала банкі, а не скандалы. А кожнаму банкаўскаму працаўніку па шакаладнай манеце, прэзідэнцкай. Карацей, прафесійныя святы ў Беларусі цяпер выглядаюць так. А артыст, якога заслужылі. Праўда, у самой Беларусі хутка застануцца толькі менты, вайскоўцы ды саладуха. Але ж не толькі гэтай песняй адзінай, не думайце. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Я такая, что добьется будешь год. Ну понятно, мы еще попоем много песен. Эфекты, святло, дым, харэаграфія, шоу сусветнага ўзроўню, але мясцовага маштабу. З улікам санкцый і беларускіх рэалій, канешне ж, Максу Каржу такі дзвіж і не сніўся. Ён яго сам тармазнуў. Ну што ж, а ў канцы сапраўдны пазітыўчык, а не вось гэта вось усё. Шанец нарадзіцца ў Беларусі, увага, слухайце, усяго толькі 0,12%. Як кажуць, спыніцеся на хвілінку і падзякуйце сусвету. А што вы думаеце пра ўсё гэта? Мільёны уцекачоў, пустыя вуліцы і толькі расіяне, што не разумеюць, у якіх гэта рублях і дзе ўсе людзі. Абавязкова напішыце ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна, абмяркуем. Ваша актыўнасць вельмі важная. Дзякую, што былі з праграмай «Прабел». Да сустрэчы праз тыдзень. Стаўце лайкі, пакідайце каментары і дзяліцеся відэа з сябрамі, калі для вас гэта бяспечна. Ну і, канешне ж, падпісвайцеся на канал. Да новых сустрэчаў.